Привітання, мої дороженькі. Пройшов час, і я зараз буду винімати свой хліб. Гэта мой перший хліб у батьківській хаті. Зараз потихоньку їх доставати. Глядите, що у нас отрималося. Ось який хліб. Першая булочка. Ось она. Зараз другая булочка. Ось третій хлібушек, булочка. Ось. А пах який! На всю хату. Батьки родимые, запрашаю вас, дороженькі. Гэта мой першы хлеб. Мне калісьці мама прыснілась пасля сваёй пагібелі, што, дачушка, прыйдзе час, ты будзеш выпякаць свой хлеб. І ён прыйшоў. Вось первый мой хлеб у бацькоўскай хаце, вельмі гарача. Усім жадаю добра, шчасця, Магілёўская область, Глузкі раён. Дзякую вам, што заходзіце, падтрымліваеце мяне.